ще находить? Кольки можна чакати? Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Нарешті з'явилася. Привітання, Кася. Салют, а де яна? Хто воно? Ніхто, а що? Ти його сховала? Куди? Тут нема, тут так само нема. А де яна? Що ти шукаєш, Кася? Варенье до дома. Ты ж сама мне сказала, будем до дня варенья рихтоваться. А, Так я уже готовая и лыжку вон якую подрихтовала. чудовна лишка, велика. Ой, мне так само подобается. А варенье у нас якое будет? Малиновое или вишневое? А можно и то, и другое? Давай, доставай уже слоики, слинки аж натекут. Не хочу тебя расстраивать, Кася, але варенья у тебя не будет. Так. Чому не буде? Ти ж казала. Я пропоновала нам до дня варенья Лесика подрихтоваться. О, ти хочеш, каб Лесик один усё твоє варенье злопав? А як же я? Ну, ти ж ведаєш, як я варенье люблю. Все, я покритилась. Послухай, Кася, у нашого Лесика хутка свята, день народження, а гэты дзень яшчэ і днём варэння называюць. А, значить, ти пропонувала подумати, як нашого Лесика віншавати. Ну так, А я почула слово варенье и одразу за лыжкой своей великой побегла. Пробач, пияточка, за то, что на тебе покрылдилася. ды нічога. Ну, і шкода, что варенья сёння няма. Магу прапанаваць зараз табе варэнне мультыплікацыйнае, А что, давай. Усё ж таки лепей, чым нічога. а потым будзем да свята Лесіка рыхтавацца. Б'ята, вось, гляди. Прапануеш у іншапланетян пераапрануцца і так павіншаваць Лесіка? Побажаны Лесик, іншапланетяне с узор'я зайцов прилетели до тебе, каб повінчаваць з днем варенья. И мы дорим тебе, дорим наше космічнае варенье. Ну як? Ідэя добрая, вось толькі дзе мы возьмем касмічнае варэнне? Як где? Сами приготуем. Да поможи космічный шлем знять. Ой, бачила, як Маша у мультику варенье з усяго, що расце, готовала. Вось і ми приготуем. Головне, цукру туди поболі покласти і все. А можа яшчэ што-небудзь прыдумаем? Паглядзім, як святкуюць гэтыя дні ў розных краінах свету. А? Ну давай, где там наш компьютер? Вось ён. Ага, наш ружовенький. Ага. Так, читаем. Ірландія. Тут дитя у день його народження переворочують до гори ногами. І што? Слухай, и аккуратно докранаются его головой подлоги столько разов, кольки имениннику годов. І яшчэ адзін раз на шчасце. Не, нам гэта не падыходзіць. Лесіку такое святкаванне да гары лапамі не спадабаецца. Глядзім далей. Угу. У Літве іменінніка садзяць на спецыяльны стол і некалькі разоў паднімаюць у паветра. Не, таксама не для нас. Лесик яшчэ зваліцца з такого стула і наб'е сабе імянінны гузак на памяць. Давай яшчэ пачытаем. Во! Можна прыгатаваць локшыну, як робяць у Кітаі. І імяніннік павінен доўгі час яе перажоўваць. Навошта? Написано, што доўгая локшына сімвалізуе доўгалецце. Неяк не хочацца нашага Лесіка локшынай карміць. О, а ў Непале у дзень нараджэння лоб дзіцяці мажуць спецыяльным йогуртам, які гатуюць з рыса. І такі йогурт што сімвалізуе? Написано поспех. Ці можа абсыпаць Лесіка мукой? Ой, глупства нейкае, стане як прывід. Так робяць з іменіннікам на Ямайцы. О, а ў Даніі у дзень нараджэння вывешваюць сцягі з акенцаў дома. Каб усе ведалі пра свята? Менавіта так. А ў школах Галандыі ведаеш, як віншуюць іменінніка? Як? Ой, дай я почитаю. Ого! Яму дораць ярко размаляваны капялюш з паперы і садзяць на стул упрыгожаны стужкамі, паветранымі шарамі і кветкамі. А сам іменіннік усіх частуе рознымі прысмакамі. Супер!
такое нам подходить. Значить, давай так. Ми стяг повесим за кінця, куди не робить. І як у Голландії капелюш Лесику з папери зробим, яще стул його упригожим, а Лесик повинен розні присмаки для нас подрихтувати. Думаєш, йому сподобається такий день народження? Не думаю, а упевнена. Лесик наш любить подорожничать? Любить. А тут атрымаецца, што ён адразу і ў Даніі, і ў Голландыі сваё свята адзначаць будзе. Просто цуд. Добра, давай паспрабуем. А яшчэ можна спецыяльна для Лесіка мультфільмы падрыхтаваць. Можна. Я ведаю, якія наш разумнік любіць. Якія? Казачныя. Вось такія, напрыклад. А у мяне суперуская ідэя з'явілася. Слухаю цябе. Давай, Бията, попросим наших глядачоў расказаць, як яны святкавалі дні нараджэння. А што, давай. Сябры, напішыце нам свае ўспаміны. Можаце і фотаздымкі даслаць. А мы раскажем про вас усім дзяўчынкам і хлопчыкам. Можа, ваши аповеды і незвычайныя прапановы, як адсвяткаваць дзень нараджэння, будуць карыснымі і нам, і яшчэ каму-небудзь з нашых глядачоў. Адрасы Добраранка памятаеце? На ўсялякі выпадак нагадваем. Паштовы 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны dobraranok.tv@gmail.com. Будем з нецярплівасцю чакаць вашых лістоў. А зараз яшчэ адзін мультфільм. Ён таксама Лесіку спадабаецца. Глядзім. Так, абрикос, ананас. Б'ята, допомагай. А што рабіць трэба? Придумваць садавіну і гародніну на літару А. Ну, алыча, айва, авакадо, апельсин. А чому менавіта на літару А, Кася? Лесіку падкажу, чым нас на свой дзень нараджэння частаваць. Гэта раз. І потым мы самым маленькім гледачам Добраранка дапамагаем літару А успомніць перад тым, як яны разам з бібі-знайкамі яе паўтараць будуць. Зразумела, і з задавальненнем запрашаю усіх на урок да бібі-знаек. Ну вось і ўсё на сёння. Будзем з гледачамі развітвацца. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён праходзіць цікава і весела. А мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку. У нашым Добраранку! Мы абавязкова знойдзем, чым вас здзівіць і